Усіх вітаю, мяне зовут Ваня, гэта Анька, Вітанки. гэта Ірка, Вітанки. гэта Ешка. ビタンキあ、もうそれちょっとずれてる Вітанки. Мы сегодня будем показывать вам префектуру Окаяма. И начинаем с города Окаяма. Населенство 700 тысяч человек. Есть ведомые славутости, природа пригожая. Есть международный аэропорт, хуткостная чыгунка. И находится город поміж вельми популярными объектами. Замком Химедзи, мы там с вами были, и городом Хиросима, мы так само там были. И при всем при гэтым у самой Окаяме туристы спыняются вельми редко. Ці сумленны гэты ігнор ці не, будем зараз разбираться. Только я сказал, что туристов тут немає. И вышли как раз на улицу, как вы сказали, с наметами, не палатками, наметами, замежной ежи. Я думаю, просто так пошанцевало, не кожный ж день так. В основном тут Азия, але есть и Кения, Перу, Италия. Коли б я ведаў, я б ім дранікі прыгатаваў бы, так? Юрка захотел монгольский карри, а ось я хочу турецкий кебаб. Трымай. Что треба сказать? Ну, одно мне. Ну, маме дадим. Что треба сказать? А по-белоруску? Тримай. Чого ти такий незадоволений? На ось мой. Нема? Ну тоді все. Ну пойдем купим. Налетай, разбирай. Только не биться. Я вас прошу. Не, логика была такая, что самая великая для папы. Вот маленькая. Юрка, ты самый маленький взял самую великую бутыль. О. Машина? Это немножко, это некие танцы, а не машина. Все, пойдем замок глядеть. Мы идем вон туда. Замок Окаяма. Пригожий, так, мне вельми подобається. Есть іншая назва – замок Крумкача. Ну, зрозуміло, бо чорного кольору. Цікаво, що у Японії яшчэ есть два, як мінімум ведаю два замка Крумкача. Гэта Мацумото і Кумамото, калі не памыляюся. Дык вось, ну, самый популярный замок у Японии, самый-самый-самый, это Химедзи. Мы с вами его уже бачили, и он не так далек отсюда. А вот Кумамото и Мацумото, и они там бьются за другое место. А вот Окаямский замок не трапляе нават у двадцатку. Я не ведаю чаму. Бо, глядите, ну, по мне, это такі ось сапраўдны самурай. Бачите, таким у чорным кімано, такі спокойный. На узгорку сядзіць, бачыць весь город і сочыць за сваімі жыхарамі. Ну, по-моему, круто. Пабудаваны ён быў у 14 стагоддзі, потым перабудаваны ў 16, у 45 не стагоддзі, 1945 годзе. Ён быў цалкам разбураны і аднаўлены у сярэдзіне 60-х гадоў. Апошняе аднаўленне скончылася год таму. Яны там больше унутры
рабілі рэканструкцыю, а ўнутры у нас там музей. Музей невялікі, але прыгожа аформлены. Розныя колеры сцен азначаюць розныя эпохі. Ёсць і медыяпакоі, дзе можна паглядзець кароткія фільмы пра падзеі, звязаныя з замкам. Сярод экспанатаў самурайскія даспехі, зброя і старажытныя дакументы. Іерогліфы дублююцца хіраганай, каб зразумела было дзецям. А вось замежнікам тут нічога не зразумела, бо ўсё па-японску. Аўдыёгідаў я таксама не заўважыў. Зверху можна паглядзець на горад і на знакаміты японскі сад. Коракуэн – гэта адзін з 3 самых галоўных, знакамітых і гэтак далей садоў Японіі. Адзін знаходзіцца ў прэфектуры Ібаракі, мы там яшчэ не былі. Адзін знаходзіцца ў горадзе Канадзава. Мы там былі, але нас не пусцілі, бо каранавірус быў. Таму мы там крыху паляталі зверху. Так што галачку можна паставіць. Былі. І вось зараз паўнацэнна наведаем сад мамка. Унамае? Коракуэн. Вось, я ўжо памятаю. Ой, зноў гарэзы. Як мне лёгка і проста было з Анькай у Нагасакі, бо яна была адна. Прыйшоў хлопец і ўсё. Гэты сад быў пабудаваны ў 1700 годзе, але падчас Другой сусветнай вайны яго разбамбілі, як і замак. Всё, Юрка ўжо плачыць. Што такое, сынок? Незадавольны, як заўсёды. Дык вось, аднаўлялі гэты сад па малюнках і чарцяжах 1863 года. Значыць, сад з такім выглядам існуе ўжо 160 гадоў. Я не вельмі разбіраюся ў садах. Прыгожа і прыгожа. Ну а цяпер мы прыехалі ў горад Курасікі. Гэты горад такі маленькі, але даволі знакаміты ў гэтым рэгіёне. Потым раскажу чаму. У першую чаргу сваім старым, старажытным кварталам Бікан, дзе вельмі шмат прыгожых будынкаў, але тут розныя эпохі, Эдо, эпоха Мэйдзі, таму тут ёсць і японская архітэктура, і заходняя. Карацей, глядзім. Вось як і ў Кіёта. Всё нормально, всё прыгожа. Але вуліца чамусьці не пешаходная. Дык чым так знакаміты гэты горад? У 19-20 стагоддзі гэта быў такі прамысловы, мануфактурны цэнтр заходняй Японіі. І большасць
з гэтых будынкаў, там, былі складамі. Ну, а зараз гэта крамы. Чайных дамоў я пакуль не бачыў, ну, думаю, яны ёсць. Ну, самым папулярным месцам сярод турыстаў тут з'яўляецца, зразумела, набярэжная. Даволі прыгожа, лодкі ёсць. Мы хацелі паплаваць на лодцы. Не ведаю, можа, ўжо і часу няма, паглядзім. А вось там, ну-ка, аператор, пакажы. Я спачатку падумаў, што гэта зноў імітацыя заходняй культуры, архітэктуры і бла-бла-бла. А аказваецца, гэта сапраўдны музей 19 стагоддзя. Гэта першы музей заходняга мастацтва ў Японіі. І кажуць, што там ёсць праца нават Мане і іншых еўрапейскіх мастакоў. Ну, ўжо, выбачайце, часу зусім няма, хаця б на лодцы пакатацца. Дарэчы, пакуль мы тут шпацыруем, раскажу вам гісторыю, якая адбылася з намі раніцай. Не паспелі мы прыехаць у Акаяму, як трапілі на грошы. Я перавысіў ліміт хуткасці на хуткаснай дарозе. Бо там ліміт 80 кіламетраў усяго. А паліцыя не стаяла з радарамі, а ехала ў машыне за мною. І мне пашанцавала з гэтым. Бо яны мне выпісалі штраф на $120. І напісалі, што я ехаў з хуткасцю 109 кіламетраў. Плюс 29 кіламетраў. А я ехаў 125. Калі б яны напісалі сапраўдную хуткасць, то мяне пазбавілі дасведчання кіроўца там на год і яшчэ штраф плюс 200. Так што пашанцавала. Ну, ёсць пра што падумаць. Ну, а цяпер мы ў горадзе Кодзіма. Гэта мястэчка яшчэ менш, чым мінулае, Курашкі. Але таксама вядомая ў гэтым рэгіёне. Чаму? Таму што гэта лічыцца радзімай джинсавай тканіны. І тут ёсць Кодзіма Jeans Street, што значыць вуліца джинсаў. Ну, зараз паглядзім. Нават машыны джинсавыя ездзяць. А вось гэта, ведаеце што? Туалет такі модны. Маднявы. Ну, давайте зацэнім туалет. Можа, тут і унітаз такі джинсавы. Ага. Зачынена. А тут зачынена. Нагадвае Беларусь. Все, што прыгожае, все зачынена. Не, ну я жартую. Не все так дрэнна. Ну, карацей, ідэя прикольная. Джинсовая вуліца. Джинсы висять. О, глядзіце. Такого я яшчэ не бачыў. Морозіва з колерам джинсов. Конечно, не со смаком, я спадзяюся. Ось. Ну, прикольна, ідэя прикольная, але ці гэта яшчэ недапрацоўна, ці гэта ўжо заброшана. Вот такое все старое. Глядзіце. Вось такі колер мы ухваляем. Магазины, крамы з джинсамі ёсць, але не так, каб ужо кожны будынак быў крамай. Але все зачынена. 6 гадзін ужо все зачынена. А ось такія
літери ми не ухваляємо. Ну, зрозуміло, що тут ніякого подтексту нема. Ні, ну тут уже, видите, шмат магазинів з джинсами. А ось гэта не просто будинок 19 століття, ці 20-го, не ведаю. А магазин, где продаются джинсы, написано, что самые-самые дорогие в Японии. Ну, не думаю, что тут дороже, чем у Токио, ну, поглядим. Некая спецовка Минского метрополитена. Вам так не здається? Тут головне кошт. 150 баксов, ну 140. Джинсы як джинсы. Ну, ось гэтыя колькі? 250. Ось ты так сама. По 250. 240-250. Ось такая джинсовка 350 баксов. Колькі коштує комбез? Ну, 350. に面影重ねて殴り目と求めてどこまで旅するわしの山よ山よどこまで旅するのしょわしの山よねえパパあんなもんパパのところ行きたいやったらいいのコメントこれで欲しい、アンナの顔が面白かったです Супер просто. Так ось, сканчуємо ми наш трип сьогоднішній ось таким пригожим місцем. Гора Вашидзан з виглядом на море. Ну, це не зовсім море. Залив, пролив. На мости, на виспи. А, на жаль, сьогодні облачно. Ми не бачили заходу сонця. Ось. Ну і, в принципі, тут не так добре все бачно. Ну а калі вам сподобалася гэтае відэо, ставьте вялікі палец вверх, пишите каменты, подписывайтесь и бейте в звон. Ну а пакуль... Пакуй! АれПакуй!